Я вельмі рада вітаць вас сёння на нашай канферэнцыі, якая мае назву «Уяўляючы Беларусь вобразы ідэі праекты утопіі», і якая ў гэтым годзе праводзіцца лятучым універсітэтам у партнёрстве пры падтрымцы Цэнтра еўрапейскай трансфармацыі. Гэта канферэнцыя, традыцыйная канферэнцыя лятучага універсітэта, якая праводзіцца ўжо чацвёрты раз. І мне цягне, як заўсёды, на пачатку сказаць, што я рада вітаць вас на традыцыйнай зімовай канферэнцыі лятучага універсітэта. Бо так склалася, што ад пачатку гэта быў такі зімовы фармат, які нейкім чынам балансаваў другі фармат жыцця лятучага універсітэта летнюю школу. Але ж з цягам часу, год ад году, гэта зімовасць, яна змяншалася, бо першую канферэнцыю мы правадзілі у 2012 годзе ў снежні на узімку 2012-2014 года. Потым у 2014 годзе мы праводзілі канферэнцыю на пачатку лютага, у 2015 амаль напрыканцы лютага. І вось такім чынам у гэтым годзе мы сустракаемся ўжо такім вельмі упэўненым сакавіку, калі ўжо вясна буяе і зіма, дай Бог, скончылася. Я не ведаю, што гэта значыць, я не ведаю, ці ёсць у гэтым нейкая незразумелая тэндэнцыя ці нейкі высшы лёс. Паглядзім, як будзе развівацца сабыцці далей, і што калі мы сустрэнемся ў наступным годзе, ці аднавім гэты містычны баланс зімы і лета, ці, магчыма, мы настолькі збагацеем рознымі фарматамі, што ў нас на кожную пору года, на кожны час будзе ўсё больш і больш нашых сустрэчаў, напоўненых таким інтэлектуальным плёнам і супольнай працы. Але ж традыцыйнасць ёсць традыцыйнасць, і мне вельмі прыемна бачыць сёння на гэтай чацвёртай канферэнцыі вельмі добра прадстаўлены калегіум летучага універсітэта, то бок людзей, якія звязаны з гэтай праграмай, з гэтай ідэяй ўжо доўгі час, а таксама як і новыя твары, людзей, якіх я не ведаю, і з якімі, спадзяюся, мы пазнаёмімся цягам гэтага сабыцця нашага днёвага. Канферэнцыя летучага універсітэта мае вельмі сур'ёзную, я сказала, амбіцыю, а яна прэтэндуе на тое, каб працаваць з ідэямі і не будь-якімі ідэямі, а ідэямі, якія маюць дачыненне да самых актуальных праблемаў Беларусі і Европы. У нашай гісторыі менавіта канферэнцыйнай мы распрацоўвалі розныя тэмы. У 2015 годзе першая канферэнцыя летучага была прысвечана інтэлектуальнай сітуацыі Беларусі, абставінам самазначэння мыслення. Дарэчы, мне здаецца, што гэта была найбольш такая культурна закрепленная потым канферэнцыя, бо мы змаглі публікаваць шэраг тэкстаў, нават было асабістае выданне па выніках гэтай канферэнцыі, чаго потым ні адна канферэнцыя потым не мела, бо вынікі астатніх канферэнцый такія былі больш лятучыя, я б сказала. Хаця, як мне падаецца, менавіта вось такі асабісты стыль, асабістая унікальнасць канферэнцыі летучага універсітэта пачала паўставаць пазней. Якраз другой нашай канферэнцыі, на якой мы распрацоўвалі тэму пачатка і аснавання, і на якой такой вельмі трапнай атмасферы, зусім незвычайна, амаль як цуд, зліліся зусім розныя дыскурсы, зусім розныя стылі мыслення, метадалагічнае мысленне, якое тут прэзентаваў Владимир Мацкевіч, не попала ў нейкую незразумелую гармонію з тэалагічным дыскурсам Марыны Дубінецкай, і потым, калі ўсё гэта яшчэ было абрамлена філасофска-паэтычным дыскурсам Ігора Бабкова, то мне падаецца, што якраз вось тады, тут і цяпер, Тазань паўстаў той самы, напэўна, дысэнсус, пра які так марыў Рытмікс. І з таго часу вось некая унікальная стылёвая асабістасць нашай канферэнцыі пачала паўставаць. У прошлым годзе канферэнцыя была прысвечана абмеркаванню новага восьмага часу эпохі радыкальнага сумневу. Я спадзяюся, што вы добра памятаеце яе, і нават судзячы па тэзісах гэтай канферэнцыі, яна мела такі працяг на людзях, працяг ідэй, тыя тэзы, якія тады былі абмеркаваны, закладзены ў наш агульны досвед, агульнае мысленне, яны цягнуцца і зараз. І на мой, як мне здаецца, наша сённяшняя тэма, тыя праблемы, з якімі мы будзем працаваць цягам гэтых 2 дней, яны таксама вельмі шчыльна звязаныя
вельмі добра прасочваецца сувязь іх з тымі праблемамі і пытаннямі, якія мы абмяркоўвалі год назад. І сёння мы будзем шмат працаваць, сёння і заўтра, з такімі рэчамі, як будучыня, праца з будучыняй, спосабы, формы працы з будучыняй, уяўленне. Для нас, для метадалагічнай супольнасці в межах летучага універсітэта, гэта тэма не толькі паўстала, бо мы заўсёды іх займаліся, але актуалізавалася летом 2015 года, калі Тетяна Ваталашская прийшла на наш такий уже, ведаете, корпоративний мафіозний з'їзд з вельми радикальним тезисом. Тезисом про закат епохи критичного мислення і про відкриття епохи створення утопії. Розумієте, з таким тезисом вельми тяжко погодитися, але ж сперечатися з ним це просто одне удовольствие, тому що год ми працюємо з цією темою, і летучий університет, зрозуміло, так само. Уже некалькі крокаў і некалькі розных фарматаў ёсць, які мы з гэтай тэмай працуем. Я думаю, што не зусім не просто так. Першая лекцыя ў фармаце «Галоўнае пытанне», першая адкрытая лекцыя гэтага сезону Владимира Мацкевіча была прысвечана пытанню будучыні і таго, як мы можам нешта ведаць пра будучыню, што мы можам з гэтым рабіць. Некаторыя з нашых з шальцоў калегіума летучага універсітэта, з мысляроў, якія тут ёсць, ужо мелі магчымасць і мелі ласку паразважаць на гэты конт пад выглядам серыі інтэрв'ю, які таксама зрабіў летучы універсітэт, які робіцца сіламі інфармацыйнай службы Еўрабеларусі, нашых калег з беларускага журнала. То бок уже нейкія такія, ведаеце, як гаечкі ў сталкера, яны накіданыя на гэту прастору. І я спадзяюся, што вось гэтыя 2 дні яны дадуць нам новыя праходы, новыя падыходы і крытыку тых самых падыходаў, бо негледзячы на тое, што эпоха крытычнага мыслення скончаная, але ж ад яго адмаўляцца ніхто, здаецца, не збіраецца. Я з вельмі вялікім задавальненнем перадаю слова для открытия нашего мероприятия, для открытия нашей конференции Тетяне Ваталашской, социологу, методологу, координатору летучего университета. Добрый день, я вельми рада вітати вас. Я не буду розповідати про закат критичного мислення і открытие утопії, може, яким-нибудь наступним разом. А зараз я б хотіла поставити вам таке, може, невелике уступне слово, яким хочу пропонувати ті рамки межі той конференції, яка зараз буде відбуватися, каб, може, ми більш синхронізовано розуміли тое, що буде, і могли спрачатися в дискусіях, ці перейти до рефлексії, дискусії наприкінці. Як уже казала Оксана, гэтай конференції зимові, трохвеснові, традиційні і регулярні. Але я думаю, не тільки регулярні в сенсі, що кожен год вони відбуваються, але, як мені подається, в принципі, вони всі знітовані таким одним довго, поступово розгортуючимся мисленням, і, в принципі, вони знітовані одною темою. Гэта спробай тут цяпер зараз разумець той час, у якім ёсць існае, сапраўднае, існуючае. І вось у гэтым разуменні мы рабілі некалькі такіх падыходаў, з некалькіх кропак, з некалькіх тэхнік разгляду вось гэтага пытання мы сыходзілі. Вось таксама Оксана ўжо узгадвала, адна з першых такіх кропак ці рамак гэта была спроба вынайсці ці знайсці тыя маркеры гістарычныя, эмпірычныя маркеры існавання чагосьці, што існуе, спроба намацаць нейкі пачатак. Як мы можам казаць, што штосьці існуе. Наступным разам мы, пазначыўшы сучасны стан, як стан восевы, як стан пералому, спрабавалі знайсці, вынайсці, якім ён ёсць. І вось на мінулай канферэнцыі, прынамсі, у нас з'явілася такое агульнае ўяўленне, нават такое напало імя. Мы казалі, ага, вось гэты час, гэта наш час, ці свой час. Але які ён свой? Які ў яго характарыстыкі? Гэта засталося пакуль за межамі нашага ўяўлення. І вось
можа, напэўна, год паступова мы да гэтага ішлі, шукалі падыходы і гэтак далей. І вось у той серыі інтэрв'ю, пра які Аксана казала, у апошнім, здаецца, інтэрв'ю, якое выйшла, Ірына Дубянецкая, мне падаецца, вельмі так, блізенька падышла да краю, сказаўшы, што а мы ўжо жывем у іншым часе, мы жывем ужо ў іншай будучыні, толькі не ведаем, што яна сабой уяўляе. Мы не ведаем ані яе імя, ані яе сутнасць, але ўжо яе жывем. І фактычна гэтая канферэнцыя – гэта спроба даць імя, знайсці імя, вызначыць гэты час. Але як толькі мы пачынаем ставіць сабе такія задачы, адразу ўзнікае як мінімум два пытання, якія суправаджаюць гэты роздум. Гэта пытанне пра тое, а як надаецца імя? Як надаецца імя таму, пра што мы не ведаем, што новае, адкуль яно бярэцца? Як яно шукаецца? Ну і, в прынцыпе, а хто надае імя? Што трэба мець, кім трэба быць, ці чым трэба быць, каб надаваць імя, каб даваць адказы, каб вызначаць гэты новы, не існуючы раней час. І вось мне падаецца, што гэтыя адказы на гэтыя пытанні, яны суправаджаюць, ці яны, іх патрэбна думаць адначасова, як мы спрабуем штосьці вызначыць. І вось зрабіўшы некалькі крокаў роздуму адказаў на гэтае пытанне, я разумею наступнае. Як толькі мы пытаемся, адкуль мы, як мы вызначаем гэты час і гэтую сітуацыю, наше такое традыцыйнае навукова-цэнтрычнае мысленне дае нам першы адказ, які адразу даецца, гэта даследаванне. Трэба даследаваць, трэба паглядзець на тое, якія ёсць праявы, трэба іх зразумець, трэба іх вывучыць і тым ці іншым чынам вызначыць, а што гэта такое. І як толькі мы далі такі адказ, адразу мы разумеем, што але ўся крытыка, сучасная крытыка з такога навукова-эмпірычнага аб'ектыўнага падыходу, яна паказана нам, што не, імя таму, што толькі наступае і незведанае, надаецца, напэўна, неяк не так. Больш за тое, наша асабістая пазіцыя самаразумення мысляроў, інтэлектуалаў, культурных дзеячоў, яно таксама дае нам нейкія падставы казаць, што не з таго, што існуе і чыя праяву мы можам зразумець, надаецца імя. Яно надаецца з нейкай іншай прасторы. Прасторы, якая можа быць апісаная такімі словамі, як будучыня, як уяўная, як належная. І вось я думаю, што сённяшняя канферэнцыя – гэта такая спроба намацаць гэтую прастору, якая, як мне падаецца, не супадае з ні адным з гэтых вызначаных мной оптык. Будучыні, належнага, уяўнага, фантазіі, мар і гэтак далей. Яна будуецца на перасячэнні гэтых оптык і не супадаючы ні з кожнай з іх і не паглынаючы іх. Вось, напрыклад, калі б мы проста паспрабавалі шукаць адказы ў сферы будучыні, то зноў жа традыцыйнае ці склаўшыеся мысленне пра будучыню, яно падкідвае нам такія формы мыслення пра будучыню, як прагназаванне і праектаванне. І вось зараз, в прынцыпе, футурыстычныя такія студыі, яны даволі моцна існуюць у такой інтэлектуальнай прасторы. І калі мы глядзім, то першае, на што мы кідаемся, што можна сказаць пра будучыню? Трэба зрабіць нейкі прагноз. Трэба неяк прыцягнуць тыя тэндэнцыі, якія ёсць. Ці гэта нейкае праектнае разуменне, але так ці інакш, гэта вельмі розныя падыходы, яны у чымсьці вельмі падобныя. Яны так ці інакш базуюцца на той рэальнасці, на тым існым, што ёсць, і адштурхоўваюцца ад яго. І тут я ўзгадваю такі падзел, які калісьці Карл Мангейм правёў паміж утопіяй і ідэалогіяй, кажучы, што утопія – гэта тое, што накіравана, тая будучыня, ці тое уяўленне, якое накіравана на зламанне тых базавых асноваў, якія ёсць, а ідэалогія – гэта тое, што працягвае ці апраўдвае тое, што ёсць. І вось проста скарыстаўшыся гэтым падзелам, я б сказала, што наше мысленне пра будучыню, яно амаль заўсёды завязана якраз на працяг таго, што ёсць, на базаванне на тым, што ёсць. І праектаванне, і прагназаванне, звязана з існуючымі умовамі.
І тады нам як бы не хапае таго, што можна было сказаць, ці пакласці ў сферу ўяўлення, фантазію, мараў і гэтак далей. Але як толькі мы дадаем вось гэтую прастору, там таксама ўзнікаюць свае праблемы. Бо прастора ўяўлення, фантазію, ці по-руску воображение, бо ўяўленне па-беларуску і прадстаўленне, і тут гэтыя ўяўленні, яны таксама патрабуюць ад нас адказаў на некалькі пытанняў. Ну, напрыклад, межы гэтых уяўленняў і нашай здольнасць да ўяўленняў. Бо вось гэта такі больш шырокая прастора, больш шырокія магчымасці, але калі мы паглядзім на фантазіі, мары, адарваныя ад рэальнасці, то яны таксама типологично складываются некие типы такого уявления в фантазии. Это те эскалация, знову ж того, что есть. Это в основном там техничные, инженерные мысление, фантазии, литература. Это вертание у тое, что колись было, средневечные, звичайно, там социальные стосунки, там, материальные умовы и фантазия вокруг их, ці то абсолютно некое новое, непомысленный свет. И вот когда мы бачим эти типы, можно сказать, что для меня возникает шмат питаний, а что, в каких сферах, в принципе, мы, мусляры, интеллектуалы, науковцы, готовы марить, фантазовать, и наколькі мы готовы пройти, на якія межы мы готовы пройти, наколькі мы можем быть радикальными, якія сферы мы можем закранаць. Ну, например, техничные, может, да, а вось антропологичные, этичные, гэта хутчэй, напэўна, пісьменнікі могуць себе дазволіць, а вось інтэлектуалы гэтыя межы толькі намацваюць і так далей. І гэта таксама абмяжоўвае в пэўным сэнсе сферу наших уяўленняў. И еще одна опыта, третья, якая мне падаецца, скажем так, самой тревожной, самой проблемной, это оптика належнага. Належнага, якое, в принципе, задае патрэбу у разуменні свету в некім сэнсе. Оно задае вось гэтыя, фактычна утопіі. И эта оптика належнага или мысление належнага, оно вельми моцна звязано с такой травмой тых утопій, проектаў, якія реалізаваліся жалезнай рукой і пасля якіх мы ўжо не можем себе дазволіць этычна думаць пра належнае, мысліць належнае. Это такая травма і пляма тоталітарызму, якая адштурхоўвае нас ад таго, каб самім сабе дазволіць гэта рабіць. І вось такім чынам, як ратуючы сваю душу, тым не менш мы аддаем гэта належнае, то бок пераходзім у нейкі такі стан хутчэй існуючага, эмпірычнага і гэтак далей. І вось зноў жа ратуючы свою душу, мы разумеем, что это не значит, что когда мы сами не думаем про належное, не усталёвываем належное, никто інший его не робит, этого не робит. И ці то мы карыстаемся чимось іншими чужими образами, чимось іншими чужими нормами належного, ці то, ось зараз абсолютно зрозуміло, що побач з нами повстає з коленом так само тое, що нейкім чынам прапануе належнае. І гэта тое, што прапануецца ў форме належнага, яно, апроч таго, што мае нейкі там вобраз, нейкае ўяўленне, яно яшчэ мае вельмі вялікую моц, матывуючую сілу і гэтак далей. І тут для мяне пытанне ў тым, ці можна аддаць гэта, ці можам мы заставацца валдарамі свайго часу, ці можам мы даваць імёны свайму часу, не даючы іх праз належнае. И як пройти по этой тонкой линии, по якой каб не звалиться у универсальное, тоталитарное и не отдать разумение своего часу, свой час, свою ситуацию, у штось іншае. Мне уявляется, что как раз на пересечении гэтых
способаў ці оптык мыслення будучыня, уяўнае, мары і належнае, якраз і паўстае вось гэтая прастора, з якой мы можам асэнсаваць, назваць свой час, зразумець свой час, ну і стаць валодарамі гэтага свайго часу. І я спадзяюся, што сённяшняя канферэнцыя, яна якраз будзе штурхацца ў гэтай прасторы і можа яе нейкім чынам нам абмяжуе, высветціць, зробіць яўнай. І апроч тых, я не зраню зразумела прекрасных ідэяў, якія будуць выказаныя, мне вельмі хацелася, каб мы таксама фіксавалі гэты спосаб думання пра гэты свой час, пра будучыню, пра уяўнае, пра належнае. І напрыканцы я спадзяюся, што мы прыйдзем да дыскусіі, абмеркавання якраз не толькі наших прапановаў, але і пытанняў пра тое, а што мы на сёння ў інтэлектуальнай беларускай супольнасці маем для таго, каб паспрабаваць зразумець наш час, што мы маем з матэрыялаў гэтага разумення, праз што, якім чынам мы ўяўляем гэты свет, праз якія падыходы, тэхнікі, праз якія катэгорыі, праз якія спосабы. Можа быць, тое, што я назвала утопіі, мары, праекты, гэта ўжо адышло ў мінуўшчыну, ёсць нейкія абсалютна іншыя формы мыслення пра наш час. І я спадзяюся, што мы зможам таксама зразумець, што нас абмяжоўвае, дзе тыя межы, якія задаюць наше гэтае мысленне, і, в прынцыпе, хто мы такія? Людзі, якія ўяўляюць Беларусь, і што ёсць нашай перспектывы. Вось для мяне гэта галоўнае пытанне канферэнцыі, і я спадзяюся, што мы ўсе разам зможам адказаць на іх. Дзякуй вялікі, і я думаю, што мы ўжо можам пачынаць найбольш цікавы час. Дзякуй вялікі, Тацяна. Такі грунтоўны, змістовны, паэтычны і вельмі сур'ёзны установчы даклад, я б сказала, які задае нам не толькі прастору, але і насамрэч некае напружанне і адказнасць за тое, што будзе тут адбывацца цягам наступных 2 дней, бо акрамя той адказнасці, пра якую Тацяна казала, і мыслення на грані, я таксама разумею, што наша супольная праца, паколькі я казала на пачатку пра тую амбіцыю, якую яна мае, на якую яна з'яўляецца, пра вырашэнне самых актуальных праблемаў Беларусі і Еўропы, я разумею, што кожная канферэнцыя гэта такі выклік, гэта такая спроба быць адэкватнымі гэтай амбіцыі, ну і раз ад разу пацверджваць сваю магчымасць і сваё права мець такую амбіцыю. Але ж акрамя гэтага, дарэчы, апошнія 2 канферэнцыі для мяне гэта такія унікальныя з'явы. Я учора, калі думала пра тое, што мы будзем сёння рабіць, зразумела, што гэта, разумеецца, для мяне такую формулу складваецца з дзіцячай казкі, якая называецца звычайны цуд. То бок зусім унікальная з'ява, але якая стала традыцыйнай для нас, і я спадзяюся, што гэта звычайны цуд. Ён адбудзецца і сёння і заўтра цягам гэтага нашай супольнай працы. Перад тым, як мы перайдзем да першай панелі, буквально яшчэ пару словаў я сабе дазволю па фармаце нашай працы, бо разам з трансфармацыяй тэмаў, ідэяў і нават часу правядзення нашай канферэнцыі немного трансфармуецца і наш фармат. Мы пачыналі з нейкіх спробаў працаваць, вылучаючы фарматы панельных дыскусій, працы ў групах, усялякія розныя фарматы, але ж апошнім часам мы выйшлі на тое, што усе тэзы, усе ідэі, усе даклады, якія выносяцца на нашу канферэнцыю, мы абмяркоўваем супольна, мы абмяркоўваем усім саставам усіх удзельнікаў канферэнцыі. Такім чынам мы будзем працаваць гэтым разам. Калі вы бачылі праграмку, вы бачылі, што у нас цягам гэтых 2 дней будуць такія 5 панелей, на якіх ёсць па 2 выступоўцы, якія будуць то з парнымі партнёрамі, то дапаўняючымі друг друга. Это, я думаю, будзе ў кожнай сітуацыі, у кожнай панелі таксама па-рознаму. Гэтыя панелі маюць нейкую, кожную сваю тэму, свой разварот, які тым ці іншым чынам пасуе да агульнай тэмы канферэнцыі.
І строіць нашу працу мы будзем так. Гэта будуць паслядоўны склад аклады. Падчас і пасля якіх адразу можна задаваць нейкія пытанні вельмі вострыя, якія патрабуюць вось адказу тут і зараз, а потым пасля гэтых двух дакладаў мы будзем мець яшчэ час і магчымасць на агульную дыскусію па двух гэтых галасах, якія прагучаць пад гэты час, і для таго, каб унесці таксама свой голас у гэтую гармонію.